Выгодна і хутка набыць нерухомасць. Камітэт Гомеля аблмаёмасць рыхтуецца да правядзення першых у гэтым годзе электронных таргоў. Яны аб'яўленыя на наступны аўторак 19 сакавіка. Да продажу гатовыя 11 аб'ектаў. Для ўдзелу ў таргах зарэгістравалася больш як 25 удзельнікаў. Наступныя электронныя таргі запланаваныя на 16 красавіка. На іх выставяць 10 лотаў. У іх ліку два будынкі казармаў у Жлобіне, кацельня ў Гомелі і тры аб'екты ў Гомельскім раёне. Усе яны выставляюцца на аукцыён з максімальным зніжэннем пачатковай цаны на 80%. Акрамя таго, у гэты ж дзень 4 аб'екты можна будзе набыць усяго за адну базавую велічыню. Найбольш цікавыя прапановы – будынак Гомельскага дзяржаўнага прафесійнага шматпрофільнага ліцэя і лётнае поле ў раёне былога аэрадрома ў аграгарадку Чыркавічы Светлагорскага раёна. В дальнейшем мы будзем праводзіць электронныя таргі каждый месяц, возможно, даже чаще, но по мере подбора, скажем так, интересных объектов, которые могут заинтересовать потенциальных инвесторов к участию в электронных торгах. Это удобный способ приобретения недвижимости. Удобство его заключается в первую очередь в том, что подать заявление можно в любом областном центре Республики Беларусь, а участвовать потом из любой точки, где есть доступ к интернету. Так само инвесторы могут зацікавить промысловые объекты предприемства Гомель Аблбуд, размещенные на территории в области. Ближайшие аукционы по их продаже пройдут 18, 19, 22 и 25 соковика.